Самое важное и цікавае у рэпартажах наших корреспондентов у эфира навіны Віцебскай области. У студии Ольга Шмаргун. Вітаю вас. Моцныя рэгіёны, моцная краіна. Кіраўнік Віцебшчыны сустрэўся з дэлегатамі ўсебеларускага народнага сходу. Адкрыты урок. Гісторыкі, пракуроры і былыя вязні расказалі школьнікам Віцебскай области пра геноцид беларускага народа ў гады Вялікай Адчыннай вайны. Унікальныя архіўныя кадры і інтэрв'ю. Наш космас. Дзень прэм'еры дакументальнага фільма. У год добраўпарадкавання. Арэлі, горкі, каруселі, спартыўныя комплексы, новыя дзіцячыя пляцоўкі з'явяцца ў Віцебску. Віцебская область выканала усе асноўныя задачы на бягучую пяцігодку і з'яўляецца зараз адным з рэгіёнаў, які найбольш дынамічна развіваецца. Пра гэта заявіў кіраўнік Віцебшчыны падчас сустрэчы з дэлегатамі ўсебеларускага народнага сходу. Час і тэма абраныя не выпадкова. Бліжэйшая веча пройдзе ў красавіку. На ім дэлегаты ўпершыню заслухаюць даклад урада аб выкананні праграм сацыяльна-эканамічнага развіцця. Прааналізуюць і стратэгію на будучыню. Віцебская вобласць са сваімі арыенцірамі ўжо вызначылася. У прыярытэце высокатэхналагічная прамысловасць, сельская гаспадарка, лагістыка і турызм. Будут идти продолжение строительства, модернизации, укрепления наших регионов в части обновления материальной базы в образовании, здравоохранении, строительства и реконструкции инфраструктуры, чтобы нашим людям лучше жилось в своих регионах, на своей малой родине. Мы собрали накануне Всебелорусского народного собрания для того, чтобы проговорить успехи, может быть, неудачи, возможности их исправления и перспективы развития региона, который мы будем представлять. Чтобы потом не быть безучастными, а органично влиться в обсуждение концепции развития страны, чтобы она все-таки получилась реальной и такой достаточно живой и эффективной по факту. Работа, конечно, поставлена в целом в течение года. Мы все делегаты встречаются на протяжении всего календарного года с трудовыми коллективами, с районами и доводят информацию как в сторону наших жителей, наших граждан Республики Беларусь, так и имеем обратную связь, получаем вопросы, какие-то то, что волнует население. Моцныя рэгіёны, моцная краіна. Стратэгія беларускага развіцця вызначана на дзяржаўным узроўні. У Віцебскім рэгіёне яе дапоўнілі дэвізам «Вярніся на малую радзіму». Пасыл і для кадраў, і для інвестараў. Стварэнне камфортных умоў – галоўная задача. Першым крокам у вырашэнні якой стане удасканаленне інфраструктуры. Знізіць нагрузку на суддзяў, павысіць давер грамадзян. Адразу некалькі задач закліканы вырашыць апеляцыйны эканамічны суд. Ён створаны ў Беларусі згодна з указам прэзідэнта. Структурнае пераўтварэнне адбудзецца за кошт падзелу дзейнасці судоў першай і апеляцыйнай інстанцый. Зараз яны функцыянуюць фактычна пад адным дахам. Апеляцыйны эканамічны суд будзе ажыццяўляць правасуддзе па грамадзянскіх справах, звязаных з прадпрымальніцкай і эканамічнай дзейнасцю. Разглядаць справы аб адміністрацыйных правапарушэннях, а таксама весці нагляд за дзейнасцю ніжэйшых судоў. В нашей стране суды первого уровня, а это экономические суды областей и города Минска, выполняют функцию как судов первой инстанции, так и судов апелляционной инстанции. И слабым местом в этой системе является то, что обе названные инстанции находятся в одном экономическом суде, и их составы формируются из числа судей одного и того же экономического суда. Объективно, такая ситуация не может не вызывать справедливых нареканий и обеспечивать высокий уровень доверия к правосудию со стороны участников процесса, для которых представляется следующая картина. Один и тот же суд разрешил спор по существу, а затем рассмотрел апелляционную жалобу. И именно поэтому создание апелляционного экономического суда поможет встроить экономические суды в уже существующую трехзвенную систему судов общей юрисдикции. Такое преобразование, конечно, будет способствовать повышению уровня доверия к судебной власти в целом.
Штат апеляцыйнага эканамічнага суда будзе укамплектаваны дзеючымі кадрамі без прыцягнення дадатковых. Новая інстанцыя пачне працаваць са студзеня наступнага года. Працягваем выпуск. Пра геноцид беларускага народа ў гады Вялікай Айчыннай вайны расказалі школьнікам Віцебскай вобласці. Адкрыты онлайн-урок прысвяцілі Міжнароднаму дню вызвалення вязняў фашысцкіх канцлагераў. Гісторыкі, пракуроры і былыя вязні лагераў смерці гаварылі з моладдзю пра адзін з самых страшных перыядаў у жыцці нашай краіны і злачынствах, якія ў гады вайны здзяйснялі нацысты. Падчас расследавання крымінальнай справы аб геноцидзе беларускага народа пракуроры апытваюць былых вязняў канцлагераў, іх сваякоў, сведак і відавочцаў фашысцкіх злачынстваў, адкрываюць новыя факты масавага знішчэння мірных грамадзян, выяўляюць новыя месцы пахавання людзей. Гэтыя дадзеныя даказваюць, што колькасць загінуўшых на тэрыторыі нашай вобласці ў гады Вялікай Айчыннай вайны значна большая за раней вядомыя афіцыйныя лічбы. Мы начали полевые поисковые работы на окраине Лепеля, где по показаниям очевидцев войны, мы нашли их в архиве, да, были захоронены не менее 200 мирных жителей и военнопленных, подпольщиков и партизан. И вот действительно это подтверждается, и сейчас мы проводим консервацию этого места и будем приглашать туда для проведения и участия и в полевых поисковых работах, и проведения памятных патриотических мероприятий, чтобы наша молодежь своими глазами увидела, насколько жестокие были события в годы войны, насколько много было уничтожено наших мирных граждан. Говорить о детстве очень трудно. Я когда прихожу сейчас в школу и рассказываю, и говорю, мы вам завидуем, у нас не было детства, но у нас хорошая старость. В каждой семье сегодняшнего ребенка есть свидетели этой войны и участники. И я так думаю, что наша молодежь, она такая просвещенная, она понимает это. И не дай Бог, чтобы они пережили то, что пережили мы. И очень важно знать свою историю, чтобы, конечно, таких моментов больше не происходило. Концлагерь – это место, где умирали маленькие дети, у них забирали кровь. И это очень-очень страшно. И очень бы не хотелось, чтобы в нашей вообще жизни, в мире вообще происходили такие события. У гады вайны на тэрыторыі паўночнага рэгіёна было створана больш за 100 фашысцкіх лагераў смерці. Падчас расследавання крымінальнай справы аб геноцидзе беларускага народа устаноўлены звесткі па 67 раней невядомых месцаў масавага пахавання мірных жыхароў. Зараз вядзецца работа па верыфікацыі спісу з 418 знішчаных у гады вайны сельскіх населеных пунктаў Віцебскай вобласці, якія за апошні год былі устаноўлены з дапамогай архіваў Расійскай Федэрацыі. Падчас расследавання крымінальнай справы аб геноцидзе беларускага народа карта спаленых вёсак Сейнінскага района прырасла новымі населенымі пунктамі. Адкрываюцца вельмі жорсткія факты, як фашысты спальвалі дамы, расстрэльвалі мірных жыхароў, заганялі ў гетта. Але нягледзячы на ўсе жахі, людзі не здаліся і змагаліся з ворагам да перамогі. За мужнасць і стойкасць у гады Вялікай Айчыннай вайны Сянно стаў адным з 6 гарадоў Беларусі напярэдадні ўзнагароджаных вымпелам. Кожны з іх перанёс самыя жорсткія выпрабаванні. Акупацыйны рэжым бязлітасна распраўляўся з жыхарамі. Экспазіцыя люстэрка памяці ў Сенінскім музеі адкрылася некалькі гадоў таму. Гэта як напамін, усе, хто мае дачыненне да злачынстваў супраць беларускага народа, павінны панесці пакаранне. Во время оккупации здесь была городская тюрьма. То есть это действительно такое страшное место. Здесь проходили допросы, и у нас есть воспоминания, избивали заключенных. Сюда свозили партизан, людей, которые сотрудничали с партизанами, которых подозревали в сотрудничестве. Поэтому это такое важное место памяти Сенінского района. Сянно вядомае адным з найбуйнейшых танкавых бітваў Вялікай Айчыннай вайны, а яшчэ актыўным партызанскім рухам. У 44-м на тэрыторыі раёна дзейнічалі 118 партызанскіх атрадаў у складзе 12 брыгад, якія вялі рэйкавую вайну. Гераічнае мінулае месцічы памятаюць. Для нас высокая честь и гордость за то, что в текущем году, в год 80-летия победы советского народа в Великой Отечественной войны, наш город получил вот этот вымпел долгожданный.
потому что город действительно легендарный Сенинский край. Навіну пра тое, што горад узнагароджаны вымпелам за мужнасць і стойкасць у гады Вялікай Айчыннай вайны жыхары ўспрынялі з гонарам, а яшчэ з удзячнасцю абаронцам, якія падарылі мір. Ад першых крокаў да сучасных дасягненняў напярэдадні Сусветнага дня авіяцыі і касманаўтыкі ў Віцебску адбыўся прэм'ерны паказ дакументальнага фільма «Наш космас». Стужка нацыянальнай кінастудыі «Беларусьфільм» не проста падарожжа ў свет беларускай касманаўтыкі, а гісторыя ўдзелу Беларусі ў асваенні касмічнай прасторы. Асаблівы акцэнт на важных дасягненнях айчынных вучоных і інжынераў у распрацоўцы і мадэрнізацыі ракетна-касмічнай тэхнікі. Рэдкія архіўныя кадры, эксклюзіўныя інтэрв'ю і захапляльныя здымкі касмічных апаратаў. Дзякуючы фільму глядач зможа больш даведацца пра знакамітых беларускіх касманаўтаў. Современная страна, если познает космос, то это передовые технологии. Поэтому не надо отставать. И в этом смысле наш президент молодец. Ну как это так? У нас есть свои космонавты, есть у нас космические программы. И будет космонавтика, конечно, развиваться. Тема важна, тема очень популярна. Мы в своем центре в ВГУ Машерова занимаемся популяризацией астрономии и темы космонавтики. Я считаю, что это наше будущее. Космос – интересная вещь. Конечно, я не изучал, не читал ничего, но хочется узнать, интересно. Наши космонавты, летчики вносят вклад в развитие космоса, узнают что-то новое. Фільм «Наш космас» – гэта гісторыя пра мару, якая стала рэальнасцю і будучыню, якую мы ствараем сёння. Кожны кадр дае магчымасць гледачам ацаніць усю веліч космасу, а галоўнае – адчуць гонар за ўдзел і ўклад Беларусі ў яго вывучэнне. Новыя дзіцячыя пляцоўкі з'явяцца ў Віцебску ў рамках года добраўпарадкавання. Дзіцячае абсталяванне ўстановяць у 116 дварах абласнога цэнтра. Арэлі, горкі, каруселі, а яшчэ спартыўныя комплексы з футбольнымі варотамі, баскетбольнымі кольцамі і вулічнымі трэнажорамі. Гульнявыя пляцоўкі спецыяльна спраектаваны для дзяцей розных узростаў, каб кожны мог выбраць занятак, які падабаецца. Новыя аб'екты размесцяцца ў дварах на праспектах Люднікава і Фрунзе, а таксама на улицах Ленина, Карла Маркса и Максима Горького. Службы заказчика УКПП Витебское городское ЖКХ закуплено в настоящее время 99 уже единиц детского спортивно-игрового оборудования. Планируется закупить более 150. В прошлом году было закуплено 147 единиц оборудования. Они установлены на придомовых территориях. Установлено спортивное игровое оборудование, это более 25 единиц, установлены горки, установлены качели, балансиры. Для нас всех важно здоровая нация и наши дети, которые любят заниматься спортом. Спортивных площадок не так уж и много, поэтому это необходимо в городе Витебске, и поэтому мы, естественно, и устанавливаем спортивное оборудование, чтобы наши дети занимались. И хотелось бы обратиться к жителям нашего города, чтобы они бережно относились к оборудованию, детскому и спортивному, и также, конечно, к благоустройству придомовых территориях. Месцы для установки новых дзіцячых пляцовак выбираюць з улікам пажадання ў жыхароў Віцебска. Абсталяванне ўжо закуплена. У бліжэйшы час пачнецца яго установка. Напрыканцы выпуску колькі слоў аб спорце. Больш за 250 спартсменаў прымаюць удзел у адкрытым гарадскім турніры па плаванні. Памяці героя Савецкага Саюза Міная Шмырова. Барацьбу на дыстанцыях яны вядуць у асабістым заліку і шматбор'і. Плыўцы прадстаўляюць спартыўныя дзіцяча-юнацкія школы Мінска, Полацка, Наваполацка, Лёзна, Верхнядзвінска і абласнога цэнтра. Спартсмены падзелены на 3 ўзроставыя групы. За 3 дні спаборніцтваў атлеты разыграюць 54 камплекты ўзнагарод. Сярод прэтэндэнтаў на медалі спецыялісты вылучаюць плыўцоў з Мінска, Віцебска і Наваполацка. Да таго ж гарадскі турнір стане адным з этапаў падрыхтоўкі школьнікаў да рэспубліканскіх стартаў. 8 команд всего представлены на нашем турнире. Ребята 14 лет, старшая возрастная группа, 13 лет, вторая возрастная группа и ребята младшей возрастной группы 12 лет и моложе. Спортсмены выступают обязательные дистанции, это комплексное плавание,
100 и 200 комплексное плавание, 400 кроль и сотни, а у малышей 50-метровые отрезки по выбору. У меня сезон был хороший, я готовилась, была очень трудно, серьезно. На Олимпийских дней молодежи Республики Беларусь заняла 3-е место по 200 метров баттерфляй. Это было очень трудно, но у меня все получилось. Я побывала в Бресте, в Новополоцке. Выполнила первый разряд, и на этом турнире у меня основная дистанция 100 спина. Тренеры просят, чтобы я занял 1-е место. Юных плыўцоў чакаюць два самыя важныя старты ў сёлетнім сезоне: рэспубліканская спартакіяда дзіцяча-юнацкіх школ і спартакіяда школьнікаў нашай краіны. Турнір памяці героя Савецкага Саюза Міная Шмырова дасць магчымасць спартсменам лепш пазнаёміцца з сапернікамі і ацаніць свае магчымасці. Хакейны клуб «Віцебск» атрымаў першую перамогу над сталічным юнацтвам у стартавым матчы фінальнай серыі за Кубак прэзідэнта. Першы перыяд прайшоў пад дыктоўку мінчан. Яны дамінавалі на пляцоўцы і пасля 20 хвілін сустрэчы былі наперадзе 1-0. Мядзведзі змянілі сітуацыю ў другой трэцяй сустрэчы. Раўнавагу аднавіў Максім Лемяшэўскі, а замацаваў поспех віцяблянін Аляксандр Ганчароў. У заключным перыядзе каманда з берагоў Дзвіны ўжо вяла з розніцай у 2 шайбы 3-1. Мінчане змаглі скараціць адставанне, але прапусцілі шайбу ў пустыя вароты. Вызначыўся Ілья Камбовіч. Віцебск перамог 4-2 і павёў у серыі 1-0. Наступны паядынак каманды правядуць у Мінску 11 красавіка. Важные и самые цікавыя навіны з жыцця Віцебскай вобласці даступныя ў інтэрнэце. Асобныя сюжэты і цэлыя выпускі навін, актуальныя і папулярныя праекты тэлерадыёкампаніі «Віцебск» можна знайсці на афіцыйным сайце vtv.by. Заходзьце і падпісвайцеся на наш YouTube-канал, далучайцеся да нас у сацыяльных сетках і месенджерах. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вамі развітваюся. Убачымся ў эфіры. По информации Витебска-Балгидромета, у ближайшие сутки в области будет облачно с прояснениями, ночью переважно без опадку, раницей и днем часом опадки, снег, дождь. На особных участках дорог гололедица, ветер ночью неустойливый 3,8 метров за секунду, днем паўднёва-заходний 5-10 метров за секунду. Температура поветра ночью -3, -8, днем +1, +6. У Витебску будзе воблачна з праясненнями, ночью без істотных ападкаў, днем часам невялікія ападкі, мокрый снег, дождь. На асобных участках дорог гололедица. Ветер ночью неустойлівы 3,8 метров за секунду, днем паўднёва-заходні 5-10 метров за секунду. Температура поветра ночью -5, -7, днем +2, +4.